А ў цябе таксама бывае такое, што гаварыш пра нешта, і потым думаеш, а ці правільна я паставіў націск у слове? А дарэчы, як правільна, гаварыш ці гаворыш? Добра, няважна. Калі б я не сказаў, вы б нават не заўважылі. Так што можам працягнуць далей. Ці далей. Ці працягнуць. На безасобнага выпуску пра націскі тут ніяк. Так што сёння мы пагаворым пра цяжкія націскі ў беларускай мове. Або цяжкія. Ой, пра што тут здымаць? Мы і так ведаем гэтых некалькі дзіўных націскаў. Паслухайце, калі я рыхтаваўся да відэа, раптоўна выявілася, што я гадамі ў многіх словах неправільна ставіў націскі. Так адбылося, бо калісьці даўно мне падалося, што я добра адчуваю беларускую мову і мне не трэба нічога пераправяраць. Таму будзьма абачлівымі. Паглядзіце гэтае відэа і праверце, ці сапраўды вы добра ведаеце націскі. Я ўпэўнены, вы наробіце шмат памылак. Важная аб'ява. На пачатку пастаў падабайку, а цяпер абвяшчаецца конкурс на самы цікавы, самы грунтоўны каментар пра гэты выпуск, пра тэму гэтага выпуска. І пераможца атрымае доступ да нашага закрытага чату спонсараў каналу. Так што давай. Націск як акцэнт у музыцы. Паставіш не туды, і ўся мелодыя не тая. Вы цудоўна ведаеце, што ад змены націску сэнс у слове ці нават сказе можа цалкам змяняцца. Вобраз і абраза, хіба і хіба, музыка і музыка, пара і пара. Тут яшчэ не цяжка разабрацца, калі вы ведаеце значэнне слоў. Але цяжэй становіцца там, дзе праблемы з граматыкай. Прыкладам, часам у дзеясловах другой асобы множнага ліку націск можа падаць на апошні склад. Ты ідзеш, вы ідзеце. Ты глядзіш, вы глядзіце. Ты маўчыш, вы маўчыце. Ты бярэш, вы бераце. Ты еш, вы есце. Але дзесьці націск можа падаць на першы склад. Вы едзеце, вы пішаце. Як жа праверыць? Дапаможа націск у іншых формах гэтага дзеяслова. Я нясу, ты нясеш, мы нясем. Вы несяце, бо націск паўсюль на апошні склад. Але калі ёсць форма з націскам на першы склад, то ўсё не праходзіць. Ты едзеш, вы едзеце. О, привет, белорусская мова. А как у вас будет стол? Ну, стол. А медведь? Медведь. А собака? Собака. О, так мы фактически один народ. Братья, славяне, кривичи. Кривичи. Кривичи? Хорошо, кривичи. Да у нас даже усы похожи. Правильно, вусы. Вусы? Очень странно. Ну что, будем приятелями? Приятелями. Не думаю. Приятелями? Что за бред? Слушай, ты чего меня все время исправляешь? Ну мы же один народ. Теперь будешь так казать. Блытаніна таксама часта ўзнікае праз уплыў расейскай мовы. Праверце, ці правільна вы называлі гэтыя гарады і мястэчкі. Каменец, Капыль, Мазыр, Бярэзань, Нясвіж, Стоўбцы, Талачын, Наваградак. У афіцыйных слоўніках Навагрудак, але традыцыйна Наваградак. А цяпер давайце агучу частку самых распаўсюджаных памылак у націсках. Выпадак, спіна, бульбяны, тытунь, вусы, навіна, прасціна, садавіна, хрысціянін, грамадзянін, ікаць, кідаць, слабы, камень, дзеячы, пурпур, мармур. І так можна працягваць доўга. Насамрэч у беларускай сотні слоў з такімі хітрымі націскамі. Вы іх цяпер можаце бачыць на экране. І тут, дарэчы, няпоўны спіс, іх яшчэ больш. Можаце прачытаць гэтыя словы, прагаварыць у голас і потым зладзіць для сябе такі дыктант праверку, ці добра вы запомнілі націскі. Але не ўсё так кепска. Дзякуй Богу, існуюць словы з варыятыўнымі націскамі. Можна сказаць цяжкі, а можна цяжкі, супраць і супроць, хлопец і хлапец, навокал, навакол, 60, 60, катар і катар, трускаўкі і трускаўкі.
Што ж рабіць з такой колькасцю слоў з складанымі націскамі? Як іх запомніць? Насамперш, калі не ўпэўненыя ў націску, правярайце яго ў слоўніках. Ёсць цудоўны сайт skarnik.by/правапіс. Там ёсць амаль усе словы, іх формы і націскі. Таксама ёсць Verbum.by і Telegram-бот Белазар. Калі даведаліся правільны націск, то старайцеся адразу ўжываць слова. Можаце даслаць галасавое сябру з гэтым словам, ужыць дзесьці ў гутарцы або напісаць невялікі верш. Самыя складаныя словы можаце для сябе асобна выпісаць і часам правяраць, рабіць для сябе такі вусны дыктант. Слухайце аўдыёкнігі і жывыя размовы з дасведчанымі знаўцамі мовы. Таксама можаце пачытаць розныя моўныя дапаможнікі і падручнікі. Я асабіста вам раю пачытаць главу пра націскі ў кнізе «Жывая мова» Юрася Бушлякова. Усе карысныя спасылкі будуць у апісанні пад відэа. Опа, а цяпер праверка. Скажы слова з слушным націскам хутчэй за мяне. Трызні мне. Песня пра зубра. Муляр. Спады-спаду. Непрыяцель. Каштарыс. У прысядкі. Загрудкі. А ўсё, не паспеў. Гэта таму, што ты не аформіў падпіску на Patreon ці Buy Me a Coffee. Зрабі гэта і ўсё наладзіцца. Так, усё наладзіцца. Агулам, для чаго нам клапаціцца пра тое, каб ведаць усе нарматыўна правільныя націскі? Усё роўна ж, нібыта, мова змяняецца, націскі таксама з часам змяняюцца. І ўвогуле можна заўсёды сказаць, што ты так гаворыш, таму што так у тваёй вёсцы ці мясцовасці казалі. Першае, хутчэй за ўсё, вы не носьбіт дыялекта і вучыце беларускую ўжо ў свядомым веку. Таму ваша інтуіцыя можа заводзіць не туды. Важна засвоіць на пачатку правільныя націскі, умоўна, як у слоўніках. Другое, беларуская мова пакуль што ў досыць хісткім стане. І нават невялікая колькасць носьбітаў, якія актыўна парушаюць артаіпічныя нормы, могуць сказіць, змяніць развіццё мовы ў ненатуральным кірунку. Таму заклікаю вас быць пільнымі, сачыць за націскамі і агулам падвышаць ровень валодання беларускай мовай. Бо слова стаіць на пачатку ўсяго, і ад яго залежыць наша прышласць. А з вамі быў Ілля Сіўцоў. Бывайце! Шчырая падзяка спонсарам канала Івану Бахціну, Валерію Чудовічу, Вячы, Ганні Марыі, Владзіславу Лапко, Дмітрію Судніку, Еліс Марыі, Cat Number 3, Даніілу Вашкевічу, Мова Неўрова, Тэхнадзік Хакерспейс, Назвы не будзе, Галантыреі, Паўлу Таборову, Міхаілу, Жанні Гаравенка, Крысціне Кавалеўскай, Сергіусу, Вячэ Мэй, Наташы і Ай пачакайце. Каб трапіць у наступнае відэа, аформі платную падпіску на Patreon ці Buy Me a Coffee.